Народная майстэрня традыцыйнага ткацтва «Матрушка» працуе пры камунараўскім сельскім доме культуры Любанскага раёна Мінскай вобласці. Майстры стварылі сваімі ўласнымі рукамі сцэнічныя касцюмы для ўдзельнікаў майстэрні. На працягу стварэння майстэрні майстры ткуць сурвэткі, рушнікі двухнітовым, чатырохнітовым, шасцінітовым і васьмінітовым ткацтвам, ходнікі, паясы, хусткі, наміткі, кайстры. Убачыць цудоўныя вырабы майстэрні, якія нясуць у сябе сапраўдны подых старадаўніх беларускіх традыцый, можна не толькі падчас фестываляў і конкурсаў. Камунараўскіх майстроў з яскравымі вырабамі рушнікоў, хусткаў, паясоў, ходнікаў можна ўбачыць на шматлікіх раённых, абласных, рэспубліканскіх святах. На выставах з'яўляецца магчымасць не толькі падзівіцца рамяством, але і набыць упадабаныя рэчы. Прымалі ўдзел у абласным свяце-конкурсе майстроў па ткацтву і пляценні паясоў беларускіх пояс у горадзе Узда. У рэгіянальным свяце-конкурсе матчыны кросны старых дарог. А ў 2017 годзе пашчаслівіла прыняць удзел у комплекснай прэзентацыі Мінскай вобласці ў культурным комплексе пасольства Рэспублікі Беларусь у горадзе Москве. З выставай працавалі ў 26-м міжнародным фестывалю мастацтваў славянскага базару ў Віцебску, у горадзе майстроў на падворку Мінскай вобласці. У творчай скарбонцы майстроў дыпломы рэспубліканскіх абласных конкурсаў, лаўрэаты первай ступені гран-пры у рэгіянальным свята-конкурсу матчыны кросны, дыпломы ад першага да трэцяй ступені. Удзельнікі майстэрні атрымліваюць неверагодную асалоду ад таго, што сваімі рукамі ствараюць прыгожыя вырабы, асвойваюць, вынаходзяць і адражаюць напаўзабытыя тэхнікі і традыцыі разнастайных рамёстваў. Майстры даследуюць свой рэгіён па ткацтву, сабіраюць калекцыю тканых вырабаў, захоўваюць сакрэты старажытнага любанскага рукадзелля і цяперашняй